Ну і ўласна пра вобраз Беларусі ў 2025 годзе і ў часе наступнай кадэнцыі, каго б не абралі ў 25-м, паразмаўляем разам са Змітром Лукашуком, рэдактарам Еўрарадыё, аўтарам кнігі «Беларуская нацыянальная ідэя», а таксама з галоўным рэдактарам выдання «Рэформ Бай» Фёдорам Паўлючэнкам. Добрый вечар, спадарства. Вітаю. Дзякуй, што прыйшлі да нас у гэты нядзельны вечар. Ну што, вы спадзяваліся, што Лукашенко ўвогуле абвесціць пра тое, што ён збіраецца ісці, спадар Зміцер? Ну, конечно, гэта быў шок і нечаканасць. Все, конечно, вельмі зваліліся з Але ён жа крэсла. абяцаў у 20-м, ён жа сказаў, я все, без мяне ўжо. У новай канстытуцыі, ён так сказаў Лукашенко, у новай канстытуцыі вы ўжо без мяне. Хтосьці яшчэ верыць у тое, што Лукашенко гаворыць праўду, ці, скажем, ён выконвае тое, што ён гаворыць, ці што ён памятае сёння, што ён гаварыў заўтра? Ці учора, так што тут ніякіх здзіўленняў, сумневаў няма. Адзінае, што на што звярнулі ўвагу, можа быць, эксперты, палітолагі, што неяк заўчасна ён гэта сказаў. Таму што ў гэты час, калі пачынаюцца звычайна на такой адлегласці ад выбарчай чарговай кампаніі ці дня галасавання, даты, нейкія прамовы і словы, то это пачынаюцца намёкі і словы пра тое, ну, калі вы мяне папросіце, то я падумаю, і можа быць, да, то есть такой уключаю ў сябе какетку, лукавую такую, якую давай, калі вы моцна папросіце, то можа быць, я і пагаджуся, там на каленях перада мной пастаіце. А тут ён без гэтага какетства адразу сказаў, да, ўсё, іду, перадайце там, правда, незразумела каму, ці там вот этим збеглым змагарам, ці заходнім палітыкам, ці ўсім адразу, ці гэта ён сабе там у будучыні перадаваў там такое. Але вот толькі тут пэўная нечаканасць, а тое, што гэтыя пасінелыя ці пачарнелыя пальцы расціснуцца нарэшце, ну, можа быць, для тых, хто недавно пачаў сачыць за палітычнай нейкай дзейнасцю, павесткай і жыццём, можа быць, і былі нейкія чаканні. Я так думаю, што для нас, хто даўно ўжо ведае, што гэта адбываецца... Фёдор, а гэта не было так, што Лукашенко ў 20-м годзе пад ціскам вось гэтым, якім адбываўся, пад заявамі таго ж Лаўрова, гучала такая заява, што ну не ўсё вас чыста прайшло, пад тым, што яго падштурхоўвалі ў Крамлі таксама да нейкага дыялогу, да можа нейкага кансэнсуса з грамадствам, ён проста тады сказаў, што магчыма ўжо не пайду, а зараз перадумаў, таму што пабачыў, што сітуацыя змянілася. Я лічу, што ён зараз даў адказ не беларускаму народу, не заходнім палітыкам, а менавіта Крамлю, менавіта Пуціну. І гэта спробы не быць той самай кульгавай качкай апошні год, адразу адказаў. Я пайду, ніякіх сумневаў няма, і улічвайце гэтую сітуацыю, і ну, будь-што будзе. І гэта адказ на тыя абяцанні, якія ён даваў Пуціну. Мы разумеем, што пад ціскам ён пайшоў на нейкія саступкі Пуціну, у тым ліку і былі словы пра апошні тэрмін, пра прарасійскія партыі ў парламенце, і гэта абяцанні гучалі. Я лічу, што гэта адказ на тыя самыя абяцанні. Не будзе ні партыі, ні адстаўкі. Я чаму так кажу, што ён, магчыма, змяніў сваё меркаванне, мне ўсё ж такі здавалася, што нават ягоныя прапагандысты ўжо ў 20-21 годзе не раз заяўлялі, той же Шпакоўскі, напрыклад, пісаў, што ну, нам трэба вось рыхтавацца, трэба шукаць як бы новыя нейкія альтэрнатывы, вядома, што гэта будзе тут. Гэты закон, які быў прыняты аб тым, што недатыкальнасць былога ці дзейнага прэзідэнта, ягонай сям'і і так далей, это ж все пішацца пад ягоны адыход, так? І здавалася б, ну і здароўе ў яго, будзем шчырыя, выглядае ён не самы свежы. Можа быць, быў такі перыяд, я так думаю, што вельмі такі непрацяглы перыяд, калі ён сапраўды задумаўся, а можа як-небудзь так крутануць, каб сысці, але не сыходзіць. Умоўна кажучы, вось павярнуць, вот пайсці на гэтую старшыню там прэзідыума, гэта ці як яны там называюцца, это ўсебеларускага хурала, і я там буду сядзець такім шэрым кардыналам, буду ўсё вырашаць, усім камандаваць, але за ўсё будзе адказваць вот намінальны Лукашенко 2.0, які будзе там прэзідэнтам фармальным. Але тут узнікае некалькі такіх пытанняў. Па-першае, а хто ўсё ж такі пойдзе на гэтую пасаду, хто стане фармальным, хай сабе зіц-прадседателем такім, умоўна кажучы, на месцы Лукашенка, якім ён будзе там лялькаводзіць. І тут здарыўся Нурсултан Назарбаев.
Так. со своей спробой сысці Такаевым. сысці ў тень. І гэты вопыт даў яму відавочна прадэманстраваў, што як бы ты не давяраў, як бы ты не лічыў, што гэта твой стаўленнік, 100% гарантыі, што гэты стаўленік паслязаўтра не павернецца і не скажа здымайце-ка ўсе партрэты Лукашэнкі, нема. І яму проста няма іншага выйсця. Фёдор, а беларускае грамадства, электарат, ён увогуле вось праглыне гэтую рэч у тым сэнсе, што ну ён жа абяцаў, ці ўжо даўно няма ніякіх чаканняў, як, в прынцыпе, і ў нас, што Лукашенко трымае сваё слова? Не ведаю, як адказаць. Ну, лічу, канешне, нічога не зменіцца, таму што рэпрэсіі такого ўзроўню, што не праціставаць, не выказвацца супраць такой магчымасці пайсці Лукашенку на наступны тэрмін, ну, ні ў кого няма. Я нават хутчэй не пра гэта, я нават пра настрой, пра такія глыбінныя настроі. Ці гэта ў ягоным жа ўласным лагеры? Ведаеце, беларусы стаміліся ад Лукашэнку даволі даўно. І мы пабачылі гэта ў 2020 годзе, калі асноўны усіх аб'ядноўваў тэзіс, што ну, мы стаміліся, хопіць, мы перараслі цябе, сыходзь. І гэта быў асноўны лозунг усіх пратэстаў. І, безумоўна, ўжо тады было зразумела, што ну, надакучыў ён. Надакучыў. Немагчыма з ім больш. Можа быць, калі б знайшоўся іншы чалавек з сістэмы, напрыклад, Макея ці Румас, як казалі, магчыма, народ бы адчуў, што ну, здараюцца нейкія змены. А тое, што не змяняецца 30 гадоў, ну, стаміліся людзі. Лічу, што гэта асноўны чыннік і пратэстаў, і ўсе астатнія ну, дыскусіі ў грамадстве. Тады уявім сабе кампанію 2025 года. Мы ведаем, ну, зараз ведаем, што ідзе на іх, на гэтыя прэзідэнцкія выбары Александр Лукашенко. Досвед парламенцкіх выбараў зараз паказвае нам, ну, псеўдавыбараў, давайте будзем шчырымі, паказвае нам, што зарэгістравацца альтэрнатыўным кандыдатам не атрымаецца ніякім. Вось у нас ёсць прыклад лідера зялёных, так, які пайшоў, хацеў паспрабаваць, яго тут жа выклікалі ў КДБ і сказалі: здымайся, нават не спрабуй. Вось. Хто будзе альтэрнатывай у 25 годзе? Як пройдзе гэтая кампанія, гаспадар Зміцер? Ну, адна альтэрнатыва яна ёсць. Гэта работа, сямейны такі падрад у сям'і Гайдукевіча. Але ён жа зняўся ў 20-м. Ён зняўся і ў 10-м годзе, але як? Ён стварыў бачнасць, што яны ідуць, што яны ўдзельнічаюць, як у 10-м годзе Гайдукевіч старэйшы. Ён узяў і зняўся напярэдадні падачы дакументаў на рэгістрацыю. Так і гэты. У 20-й ён разумеў, ён бачыў, можа яны лепш разумелі і бачылі, таму што шмат для каго і для мяне таксама ў тым ліку, як гэта не прыкра прызнавацца, але тое, як ўсё ж такі беларусы павялі сябе пасля 9 жніўня 20 года, стала нечаканасцю. Можа яны валодалі іншай інфармацыяй, спецслужбы, ўсе астатнія, ён прадбачыў. Ну, ці ведаў дакладна, чым это ўсё скончыцца, і зняўся. А можа і не ведаў. Можа гэта звычайная іхняя гайдукевічская тактыка спойлераў, здымацца на пэўным перыядзе. Яму сказалі: ўсё, хопіць, здымайся. Будзе тое ж самае. Ён зарэгіструецца, яны будуць збіраць подпісы. Потым на дзень, калі там трэба будзе несці подпісы у цэнтр выбаркам, ён скажа: а мы прынялі рашэнне далей не ўдзельнічаць, таму што відавочна, што акрамя гэтага больш няма каму, на 9,5 мільёнаў беларусаў больш ж няма каму годнага і вартага, акрамя Лукашэнкі. І таму вот я здымаюся. Магчыма, яны вылучаць каго-небудзь яшчэ, але самавылучэнцаў я перакананы, што дакладна не будзе нават такіх спойлераў, ну там ці самавылучэнцаў, як, ну, не знаю, там Чэрачань. Вось Чэрачань, так. Можа такі чалавек пайсці, бо бачны... Калі ён самазабойца, то пойдзе. Ну, ці калі яму дадуць гаранты, хаця ў сённяшняй сістэме, калі КДБ дае адныя гаранты, а потым Губазік прыходзіць і кажа: даплівалі мы на гаранты КДБ, пайшлі-ка з намі пад белыя ручкі,
Фёдор, у 25-м годзе на вось твою думку атрымаецца так, што сапраўды будзе безальтэрнатыўна, не згуляюць яны ў гэтую такую гульню, кандыдат нібыта, які збярэ на сябе, як вось гэты громаадвод збярэ на сябе крышачку вось гэтага, можа быць, нейкага пратэсту, каб не закіпела, каб не сарвала дах. Я цалкам не выключаю магчымасць таго, што гэта будзе не традыцыйныя выбары, якія рабілі раней, а што гэта будзе рэферэндум па даверу. Калі магчыма будзе некалькі кандыдатаў і, напрыклад, той жа Гадуйкевіч здымецца перад самімі выбарамі, таму што настолькі папулярны чалавек, настолькі ён вялікі, што немагчыма з ім канкураваць. У Гайдукевіча яшчэ ж іншы аргумент быў. Памятаеце, у 20-м годзе з якой фармулёўкай здымаўся? Што я не прастытутка. Вось. Зараз ідзе, чалавек усё яшчэ не прастытутка, таму магчыма зробіць так. Але я лічу, што прыклад тых так званых выбараў мы бачым зараз у Расіі. Лукашенко робіць копію ўсяго таго, што працуе, што здзяйсняецца ў Расіі, і парламент так званы, і гэтыя так званыя прэзідэнцкія выбары, калі ёсць некалькі кандыдатаў, і калі нават адзін кандыдат, які быў, магчыма, прадэмакратычным, магчыма, з ім звязвалі надзеі на тое, што ён будзе супраць вайны, Надзеждзін, вось нават яго не зарэгістравалі. Я лічу, што такая схема, такую схему уяўляе сябе сам Александр Лукашенко. Справа ў тым, што, ведаеце, я не лічу, што гэтыя выбары могуць адбыцца, ці ў гэтым складзе яны могуць адбыцца. Таму што мы зараз разважаем пра тое, што сам Лукашенко хацеў бы, каб было. Ведаеце, а сітуацыя можа змяніцца, мы нават уявіць сябе не можам. Я лічу, што Лукашенко зараз ён выглядае як такі кіраўнік ДНР. Ведаеце, Захарченко таксама планаваў жыццё сваё, але нешта там здарылася, і ён загінуў. І я цалкам не выключаю, што тыя абяцанні, якія даваў Лукашенко Пуціну, яны могуць спрацаваць, і мы атрымаем, напрыклад, іншага кандыдата, а сам Лукашенко, можа, ўжо не будзе жывы. Іншага гэта каго? Маецца на ўвазе расійскага? Ведаеце, мы шмат пра гэта разважаем, шмат пра гэта кажуць. Ёсць дастаткова прарасійскія кандыдаты, напрыклад, Карпянкоў той же самы, ці, напрыклад, Наталья Качанова. Гэтыя людзі, безумоўна, за Расію выканаюць любы загад, які прыйдзе з Крамлю. І таму, калі зменіцца сітуацыя, магчымы такі варыянт. Я б не выключаў яго. Вы не выключаеце таксама такі варыянт, што з Лукашенкай можа штосьці здарыцца, бо калі бы мела штосьці здарыцца, мне здаецца, оно ўжо здарылася вось у гэты перыяд. Тут мы гаворым пра тое, што Крэмль ўсё ж такі, гэта даўняя тэза, што ў Крамлі там недовольны Лукашенкай, што там у яго нейкія там, можа быць, непаразуменні, спрэчкі там ці не любоў з Пуціным, там ці Пуціна да яго, ці наадварот, і яго прыбяруць тым ці іншым чынам. Але калі б ён сапраўды было так, ужо столькі было падставаў, каб прыбраць, пачынаючы ад нейкіх газавых войнаў, затармозкі прыняцця рашэнняў па гэтаму дарожным картам і ўсім астатнім, што можна было даўно сказаць, дастал ты ўжо вон Качанова зробіць все, што я скажу, без пытанняў. Значыць, задавальняе. Я не ведаю, што... Не, безумоўна, выключаць варыянтаў нельга, ніякіх. Но я на сённяшні дзень не ўяўляю, што можа здарыцца такое, што прымусіць Пуціна сказаць, што так, все, дастал, прыбіраем. Я пакуль не бачу, таму што ён і так зробіць все, што трэба. З вашай думкай пагаджаюцца таксама, вы, можа, чулі гэтую гісторыю пра артыкул Forbes расійскім, так, які апублікавалі і вельмі хутка прыбралі, у якім журналіст якраз апісвае, што Лукашенко фактычна прадаў суверэнітэт Расіі, так, за тое, каб затрымацца ва ўладзе. І ён пагаджаецца на любую ідэю, любыя загады, якія прыходзяць там з Крамля ці прапановы, у абмен на тое, што яго проста захоўваюць, яму не перашкаджаюць далей кіраваць Беларуссю. Так, безумоўна. То есть, у Лукашэнкі зараз застаецца толькі ў чым ён цалкам што хоча, то і робіць, гэта ўнутраныя рэпрэсіі.
Вот тут ён кіруе, яму ніхто не указ, ён што хоча, то і робіць. Усё астатняе, знешняя палітыка, ваенная палітыка, там Анатолий Глаз можа пыжыцца колькі заўгодна і расказваць пра тое, што умяшальніцтва ў выбары ў гэтую гульню мы можам іграць і ўдвух, і расказваць, як што там можа МЗС Беларусі зрабіць, нібыта ён вырашае нешта сам без кансультацыі і указкі з России, с Москвы, але такое адчуванне, што менавіта суверэнітэта не засталося, дакладней яго засталося толькі на тое, каб у Мінску сядзець і рэпрэсаваць беларусаў. І рабіць нейкі бізнес таксама, так, умоўна. Там, разумею, але, ведаеце, ёсць такая тэорыя, мы разабраліся з 25-м годам, пагаджаемся ў тым, што нічога надзвычайнага не здарыцца, ніякіх выбухаў, узровень рэпрэсій. Я згодны таксама, цалкам згодны, так і будзе, але можа там штосьці некалькі адсоткаў верагоднасці ёсць. Таму што не толькі вот кажуць, што можа нешта здарыцца, не прыбяруць перад выбарамі паставяць іншага кандыдата, ёсць іншыя там заўвагі, і, скажем, ну, можна не абмяркоўваць прадказанне Сергея Чалава, які сказаў, што ён не пойдзе на выбары 25-го года. Ну, хаця, можа, не дойдзе, тут ўсё можа быць. Але ёсць Ігор Тышкевіч, які сказаў, што ён-то абярэцца, але да канца гэтай кадэнцыі сваёй чарговай ён не дасядзіць. Ну, ведаеце, я гэта чуў ужо ў 20-м годзе, што ён не дасядзіць да 25-га, сёння 24-й, і мы бачым, што ён кантралюе, але ён кантралюе Беларусь вельмі моцна, ягоны рэжым моцна кантралюе зараз тое, што адбываецца. Ведаеце, ёсць такая тэорыя, значыцца, 25-й ўсё зразумела, ціха, спакойна, пераабярэцца, значыцца, на 30-й ставім стаўкі, што ж будзе то ў 30-м годзе, бо тэорыя кажа, глядзіце, ў 10-м годзе, 2010-м пратэсты, у 15-м электаральная кампанія цішыня, у 20-м пратэсты, у 25-м цішыня. Ну, значыцца, у 30-м штосьці адбудзецца. Якія вашыя думкі на гэта? Ну, гэта як з кіраўнікамі СССР, лысы валасаты. Ну, такая, ведаеце, можа і працуе канцэпцыя. Але таксама трэба ўлічваць, ну, немагчыма планаваць, прагназаваць на столькі год наперад, але я лічу, што Лукашенко лічыць, што ён пойдзе і на наступны тэрмін, і калі ён лічыць, што ён думаеце, у 30-м? Я думаю, што гэта яго асноўная ідэя. Чаму Байден у 81 можа ісці, а я не могу? Лукашенко не выглядае ўжо зараз так, як Байден. Ведаеце, сучасная медыцына робіць цуды, і магчыма, цалкам магчыма, што гэты чалавек будзе працаваць прэзідэнтам і пасля смерці. І пасля смерці. Ну, ёсць Коля, таму я лічу, што асноўная яго мара гэта захаваць уладу праз Колю. І ведаеце, зараз гэта выглядае камічна, але ўсё, што ён робіць, усе апошнія 10-15 гадоў, гэта тое, што ён спрабуе захаваць уладу праз Колю. І калі мы улічваем гэтае яго жаданне, а яно, безумоўна, ёсць, бачна, што ёсць, то іншага шляху спланаваць неяк кар'еру Миколая Лукашенко на наступныя там десятгоддзі, гэта самому заставацца ў 30-м годзе. І рабіць тыя самыя выбары, якія былі не канфліктныя, так бы мовіць, безальтэрнатыўныя. Нешчасны чалавек, калі адзіная асоба, якой ён можа перадаць уладу і быць, ну, можна так атрымаць нейкую гарантыю, так гэта ягоны сын, адзін з трох прычым, у яго яшчэ старэйшы, то, конечно, ён жыве зараз у вялікім няшчасці, гэты чалавек жыве. Хаця я б таксама не даваў яму вялікі спадзеў, што можна там і на Колю вельмі так добра разлічваць у гэтым гаранты. Ну, ведаеце, можа, у яго дзіцячая траўма ёсць такая, якую ён зараз не паказвае, носіць у сабе, а потым бацьку... Так, што Коля апазіцыянер галоўны. А потым бацьку адпомсціць. Але адпомсціць якім чынам? Калі Лукашенко жывы будзе, ён не сыдзе з улады. Але калі так выбудуе сваю сістэму, што калі ён памрэ, то наступны будзе Коля. Ну, цалкам магчымы такі варыянт. Ну да, але я вось пра гэтую цыклічнасць, ведаеце, я на вялікі жаль, вось гэта цыклічнасць, яна сапраўды назіралася ўсе папярэднія вось гэтыя гады і перыяды паміж электаральнымі кампаніямі. Але на вялікі жаль, яны улічылі вопыт папярэдніх і зараз дзейнічаюць так, што гэтая цыклічнасць паламана.
Я патлумачу чаму. Вот глядзіце, нават калі браць, не бярем 15 год, там не было увогуле выбараў, пасля выбараў пратэстаў нічога не было. Я заўсёды ў двукосе беру слова выбары. Але калі браць папярэднія усе гады, нават там, ну возьмем 6-й год, 10-й год, калі спачатку там выбарчая кампанія, пратэсты, разгоны, затрыманні, напружанне з захадам, увядзенне санкцый, пахаладанне, праз год-паўтары пацяпленне, адліга і ізноўку как бы магчымасць больш-менш грамадству падымаць галаву і нешта адрастаць. А цяпер вайна ў 22-м годзе і нічога няма. Яны катаюць пастаянна, толькі што-небудзь паспрабуе вырасці, падняць галаву і зноўку ўсё зрызаецца. У нас не шмат часу застаецца. Апошняе пытанне яшчэ хачу скіраваць, што дэмакратычныя сілы, бо зараз пры парламенцкай кампаніі назіраў такую гісторыю з гэтым Ясем гаспадаром. Мне здаецца, это было настолькі спознена і настолькі не дайшло гэта да беларусаў, што нават цяжка пра гэта казаць. Змогуць дэмакратычныя сілы зараз у гэтую кампанію штосьці супрацьставіць, перабіць павестку? Не ведаю адказа. Я не ведаю гэтага адказа. Менавіта вось на гэтым электаральным цыкле так званай прэзідэнцкай кампаніі наўрад ці не змогуць. Калі казаць ўсё ж такі нават гэтая, умоўна кажучы, парламенцкая кампанія, зразумела, што ўнутры Беларусі ніякім чынам нічога супрацьпаставіць, зрабіць нейкую, прадэманстраваць нейкую альтэрнатыву не маглі апрыоры, але нават адсюль, пачынаючы, маглі паралельна правесці выбары ў каардынацыйную раду, не правялі. С Яськам, Анатоль Лябедзька вельмі так узнёсла расказвае пра удалую кампанію з гэтым віртуальным кандыдатам. Адзінае, што яны, як мне падаецца, здолелі гэтым паказаць, і то каму паказаць, можа быць, ўсё ж такі, відаць, беларусам за мяжой пераважнай большасці, што гэты кандыдат, ён больш папулярны, больш галасоў збірае, ці больш цікавы, чым усе астатнія кандыдаты, якія там былі прапанаваныя. Усё, больш ён нічога зрабіць не мог. А на прэзідэнцкай кампаніі, што яны могуць? Кандыдата не могуць, нават свайго чалавека не могуць, ніякім чынам паспрыяць не могуць. Тут за мяжой нешта зрабіць выбары, умоўна кажучы, свае, пераабраць Ціхановскую ці выбраць там каго-небудзь на гэтае месца. Я зразумеў. Гэта не горшая ідэя, на самом деле. Галоўнае, што я зразумеў, гэта тое, што пакуль што ні вы, ні я, мы не ведаем ніякіх планаў дэмакратычных сілаў на гэту кампанію, а Лукашенко фактычна яе пачаў на мінулым тыдні. У нас застаецца яшчэ пытанне Святланы Ціхановскай і яе легітымнасці, але, на жаль, у нас скончыўся час, таму мы абавязкова з вамі пра гэта яшчэ паразмаўляем. Дзякуй вам вялікі, што прыйшлі. Фёдор Павлюченко, галоўны рэдактар выдання «Рэформбая», таксама Зміцер Лукашук, рэдактар Еўрарадыё, аўтар кнігі «Беларуская нацыянальная ідэя». Дзякуй.